Сергей Латинский. Вітаем вас у Бобруйску, где праз лічаныя хвіліны распачнецца матч 24-го тура Беларусь-Банк чемпионат республики по футболу сярод команд вышэйшай лігі. Сустракаюцца гаспадары поля футболисты Бобруйской Белшины и, адпаведна, гости футболисты спартового футбольного клуба Слуцк. Ну, зараз на своих мониторах вы бачите, адбываецца лёсаванне, и мы вось даведаемся, и зразумела уже даведались, что по правый бок от ваших мониторов у червоно-черных футболках на фланг прострел, ну и вот тут Гущенко без проблем оволодывая мячом. Пробачьте, атака Белшины, Волков, Хлебосолов, и не атрымалася у Дмитрия Хлебосолова пробить Артура Лисько. Вот тут контратака Случан. Ну и вот так нейк вельмі артыстычна Сергей Глебка лёг на газон, и Иван Сафарьян призначае вельмі небяспечны штрафны удар. Для мяча бачым і Ігор Бабко, і Евген Лашанков. До речі, Лашанков проскакивае. І вось дакладна бачым Дмитрий Алисейко открывае лік у гэтай сустрэчы. Ну і тут зразумела віншаванне кагосьці з партнёраў па камандзе з нараджэннем дзіцёнка. 0-1, 15-я хвіліна сустрэчы. Дмитрий Алисейко. Лік у гэтай сустрэчы адкрыт. Ну, был не один забіты мяч у гэтай сустрэчы. Атака бобруйчан. Волков падае на газон не без дапамогі. Прострел. Ну и тут добра Миколай Зинько. Горбачев. Ну так. И вот дальний удар у выкананні Михаила Горбачева. Козлову центр на Хилькевича. Ну и вот черговая атака бобруйчан. Не заканчивается ударом, але бобруйчане зарабили право на штрафны. Можно так сказать, люстерковое адлюстраванне того штрафного удара, з якога футболисты Слуцка открыли лік у гэтай сустрэчы. Минута из этой кропки не аднойчы азначаўся забитыми мячами. Итак, Дмитрий Хлебосолов и Артур Лисько. И стенка поміж ими. И вот так. Докладно. Дмитрий Хлебосолов. 1-1. Вот гэта ёсць майстэрства. Калі першы раз Дмитрий поразил ворота солигорского Шахтера, можно было сказать, что выпадковость, а зараз мы упэўнились. Удар майстра. Таким чынам, на 33-й хвіліне Дмитрий Хлебосолов зраўняе лік у гэтай сустрэчы, і у нас все пачынаецца спачатку. І будем спадзявацца, што гульня крыху зменится, станет больше открытой. Волков, Хилькевич. Вельмі добра там Хилькевич выцарпаў мяч. Разыграли бобруйчане. Волков. Штрафную. И тут Михаил Горбачев. Спробовал перекинуть, штанга их не хапила зусім. Зусім не хапила. Буны. Глебка. И тут не поспевая Гущенко. Ну а Гущенко не поспевая. А Миколай Зинько у вельмі выгодной ситуации бье вышэй ворот. Александр Шагойко у штрафную. Передача не проходит. Хлебосолов на 11-метровую отзнаку. И тут Козлов
у накірунку до Алексея Козлова, і Козлов переправляє м'яч у ворота. Ну а зараз бачимо, Алексей Козлов знаходиться на... Зараз покидає поле. Будемо сподіватися, що з Алексеєм нічого такого серйозного не здарилось. Хількевич, як кажуть, повторив і отримав удар по ногах. Ну а Євген Лошанков за гэта отримав червону картку. Навмисний удар по ногах суперника і ззаді. Таким чином, не вельми добре разгортваюцца падзеі для случан, а пачыналось так все добра. Хуткі гол. Тут бабруйчане не толькі отыгрались до конца першого тайма, але і случане оказались у меншасці. Ось бачим, Євген Лошанков покидає поле. Батищева, Батищев на Тимошенко. Тимошенко простреливая. Шагойко. Тут і Хлібосолов спробував так просунуть мяч. І тут ми чуємо свисток на перапынак. Давайте отпочнем. І праз 15 хвилин сустрэнемся і знову Бобруйску на футболе. Волков, штрафной. На Букаткина. Букаткин так подставил корпус добра і заробив вугловы. Автор другого гола Білшини. І ось тут уже бачимо аплодисменты больш громкие. Сыходит с поля. Ну и так само аплодисменты. Она еще не заканчивается, она протягивается. Батищев на Хилькевича. Але удар головой был не моцный, хоть и Дорошенко. Хлебосолов. Ну, ось так і знову, конечно, так неохайно Дмитрий. С мячом по своим правым фланзе. Навес у штрафную. Без Винникова, Рожков. Батищев. И Батищев с левой ноги. Ну и вот тут уже Лисько виратовує свою команду. Пригожий сейв в виконанні голкіпера футбольного клуба Слуцк. Итак, ну и с Михаилом Горбачевым все обошлось. Ну, зараз абодва футболіста павінны пакінуць межы поля. І толькі пасля папрасіць дазвола, каб увайсці ў гульню. Такія правілы. І ось Микіта Букаткін атрымлівае апладысменты. Ну і Георгій Магалдадзе таксама зараз атрымае апладысменты авансам. Так, Дмитрий Хлебосолов, Артур Лисько. Ну, от, моцны удар, але не зусім дакладна. А у бабруйчан Алексей Козлов. Ну, напевно, цалкам зразумела. І ось так можна было, здавалось бы, у пераможным матче допустить такі ляп. 2-1, перамога бабруйскай Білшини. Ну, а я развітаюсь з вами. До новых сустрэч.